Привітання, сябры! Вы ў гостях у Сёмухі. І сёння вы ў гостях не толькі ў мяне, сёння шмат у мяне ў гостей. Таму што, як я вам і абяцала ў суботу і казала, сёння нашай батлейцы спаўняецца 5 гадоў. Звярніце ўвагу, які ў нас ёсць імянінны торт. Сёння у нас адбылася прэм'ера спектакля, які называецца «Загляне сонца ў наша ваконца». Калі вы падпішыцеся на мой канал, то вы станете одними з першими, хто ўбачыць гэты цудоўны спектакль пра міласэрнасць, пра ўзаемаадносіны людзей, пра адносіны да жывёл. Сёння я хочу пазнаёміць вас з маімі сябрамі, артыстамі тэатра Батлейкі «Беларуская хатка». Я і казала, вас чакае сюрпрыз. У нас сёння прысутнічае ініцыятар стварэння Батлейкі Даніэл Журавлёў. Даніэл, падыдзіце, калі ласка, сюды. Гэта вучань былы наш, ныне студэнт Мінскага педагагічнага універсітэта. І вось он працягвае нас падтрымліваць. Даніэл, скажыце, калі ласка, подписчикам у Сёмухі, чым вас так прываблівае Батлейка, што вы нас не пакідаеце такі доўгі час? Батлейка – это моя жизнь. Батлейка для меня все. Вот, бачыце, ён у нас вельмі сціплы хлопец, саромецца сказаць, а некалі ў 9 класе забег у бібліятэку і сказаў: «Алла Владимировна, у нас будзе Батлейка». І вось з яго лёгкай рукі яна ў нас і ёсць. А давайте спытаем нашу спачатку Алену Михайловну, загадчыка бібліятэкі. Алена Михайловна, скажите, калі ласка, для канала ў Сёмухі, дарослому чалавеку цікава гуляць лялькі? Вельмі цікава, бо гэта магчымасць яшчэ раз папасці ў дзяцінства. Ой, дзякуй, Алена Михайловна, мы ўсе тут часам упадаем у дзяцінства. Артысты ўсе паўцякалі. Ось, калі ласка, давайте паглядзім за Батлейкай, знаходзіцца Артём. Артём – это наш кіраўнікі музычны і лялькавод. Скажи, калі ласка, Артём, чым цябе, хлопчыка, прываблівае Батлейка? Што б ты пожадал? Я бы ожидал развития в будущем. Первонаперво мне именно вот нравится Батлейки то, что она развивает белорусский язык, и то, что у нас сейчас не очень популярен в Беларуси, и вот белорусский язык она развивает, так как у нас в основном спектакль проходит на белорусском языке. Ну вот, наверное, это основное ее качество. Дякую, Артём. І мы паступова будем пераходзіць усе на беларускую мову. Мои артысты вельмі добра валодаюць беларускай мовай, калі іграюць у спектаклі, а пакуль што вельмі саромецца сказаць на экран. Давайте пройдем і паглядзім на мой торт, на наш торт. Артысты, калі ласка, задуваць свечки, дзельнуся. Ідзіце сюды, хутенька задуем свечки. Усе разом. Ну, хутчэй, хутчэй, хутчэй. Яны дагараюць, давайте усе разом. Калі ласка, обступите. Итак, задуваем свечки. 3, 4. Вот такая у нас веселая компания. Атрымалася відео экспромтом. Но я спадзяюся, што у хуткім часе мы покажем вам спектакль «Загляне сонца ў наша ваконца». Подписывайтесь на канал Сёмухі и праз некаторы час дзівіцеся на спектакль про міласэрнасць, про ўзаемаадносіны и вучыцеся быць жыццёва няўрымслівымі, радаснымі и радавацца кожнай хвіліны свайго жыцця. Дзякуй, што былі са мною. Да пабачэння.